мы, беларусы, ніколі не мелі сваёй сярэднявечнай дзяржаўнасці. Ды і эліты ў нас таксама не было, бо спярша нас захапілі літоўцы, а потым палякі. А расейцы, святыя людзі, уртавалі нас ды павярнулі да сябе. Бо мы ж усё ж такі адзіны рускі народ. А потым яны ж вызвалілі нас з-пад сваёй же царскай улады ды падаравалі нам новую добрую раднюсенькую савецкую ўладу. Дзякуй дзядзьку Леніну за такі падарунак. Я коротка апісаў гістарычны канцэпт, які вельмі старанна ўдзёбвалі ў галовы нашым бацькам, бабулям і дзядулям за савецкім часам. Як вынік, вырасла дэзарыентаванае пакаленне беларусаў, бо ў той час, пакуль актыўныя нацыянальна арыентаваныя беларусы прыкладалі вялікія намаганні для здабыцця незалежнасці Беларусі, іншыя, жывучы ўжо ў нацыянальнай дзяржаве, не разумелі каштоўнасці гэтай самай нацыянальнай дзяржавы. І не, беларусы ў гэтым не вінаватыя. Не. Гэта вынік чысткі нашай нацыянальнай самасвядомасці з боку савецкай Расіі. Ну і што цяпер? Усё згублена? Навошта мы увогуле тут сабраліся на маім канале? Можам разыходзіцца, правільна? А вось і не. І вы маеце магчымасць глядзець мае выпускі па гісторыі Беларусі. А таксама такія ж выпускі ад Будзьма, Белсад гісторыя, Загляне сонца, перадача Краўцевіча і нават з Левоном Вольскім, падарожжы з Жыгімонтам, ды чытаць кнігі Владзіміра Арлова. Дзякуючы толькі аднаму чалавеку. Міколу Ярмаловічу. У гэтым выпуску вы даведаецеся, хто першым загаварыў пра Вялікае княства Літоўскае як беларускую дзяржаўнасць, хто натхніў Адама Міцкевіча пісаць пра родную Наваградчыну, калі і хто сціраў гістарычную памяць беларусам, і якая кніга яе павярнула, і чаму без высілку Міколы Ярмаловіча магло б не існаваць майго ютуб-каналу. Увогуле, сённяшні выпуск я хацеў пачаць адразу з савецкага перыяду. Перайсці да рэпрэсій беларускай гістаграфіі і адразу перакрочыць да галоўнага героя выпуску. Але пакуль я пісаў гэты сцэнар, я нешта сам сцяміў, што трэба адматаць на некалькі стагоддзяў назад, іначай карціна будзе няпоўнай. І вось чаму. Пасля захопу расійскай імперыі нашай дзяржавы Рэч Паспалітай абодвух народаў і Вялікае княства ў прыватнасці, беларусы і ліцвіны аказаліся пад моцным ціскам. Расейцы імкнуліся сцерці ў нашых продкаў гістарычную памяць, а менавіта зліквідаваць хоць якую памяць пра Вялікае княства Літоўскае. Для гэтага яны масава ввозілі нашыя летапісы, гістарычныя дакументы і цэлыя бібліятэкі да сябе. І, магчыма б, у Расіі атрымалася гэта давесці да канца, калі б не дзейнасць віленскіх выкладчыкаў у 19 стагоддзі. Пагляньце на гэтага пана на замалёўцы, які выглядае так, нібы ён сам у шоку ад таго, што прыдумаў. Яго звуць Яўхім Лялевель. Ён выкладаў у Віленскім універы, дзе расказваў студэнтам, што мова статуту ВКЛ старабеларуская, а не якая-небудзь іншая. А сама ж дзяржава Вялікае княства славянская. Ды што трэба весці айчынную гісторыю ад полацкага княства, якое ў сваю чаргу было незалежным ад Кіеўскай Русі. Фан-факт. Менавіта ён аўтар закліку за вашу і нашу свабоду. А вось віленскія выкладчыкі Міхаіл Баброўскі і Ігнат Даніловіч расказвалі студэнтам пра самабытнасць беларускага народу, а гэтаксама пра тое, што беларусы раней зваліся ліцвінамі. Ды і ўвогуле Баброўскі і Даніловіч выступалі за аднаўленне Вялікага княства і старабеларускай мовы ў якасці афіцыйнай. Вось так віленскія выкладчыкі заклалі першую цаглінку ў падмурак беларускай гістаграфіі. Іх натхняльныя і смелыя лекцыі спрычыніліся да таго, што іх студэнты Адам Міцкевіч, Тамаш Зан і Ян Чачот стварылі таемную патрыятычную сполку філаматаў, якая паставіла за мэту паляпшаць асвету ўсяго роднага краю і тым самым падрыхтаваць яго да будучага вызвольнага змагання. Ды ў прынцыпе, імаверна, дзякуючы лекцыям віленскіх выкладчыкаў, Адам Міцкевіч і прысвяціў сваю творчасць роднай Наваградчыне. І вось гэты эфект натхнення вывучаць сваю мінуўшчыну распаўсюджваўся далёка за межамі Віленскага універа. Так, Павел Шпілеўскі прысвяціў сваёй працы таму, каб даказаць расійскаму грамадству, што беларусы — гэта самабытны народ, ды і сам быў перакананы, што беларусы з'яўляецца найстаражытным народам у славянскім свеце. Еўстах Тышкевіч адкрыў у Вільні знакаміты музей старажытнасцяў, які дзейнічае і дагэтулькі, а Францішак Богушевіч у прамове дудкі беларускай дадаў гістарычную даведку пра старажытную Літву. Яшчэ адзін фан-факт. Да тэзісу, што Беларусь — гэта краіна замкаў, спрычыніўся Адам Кіркор, менавіта ў той час. Вось так патрошкі, крок за крокам. І збіралася ды абгрунтоўвалася нашая мінуўшчына, а не тая, якую нам навязвалі ўсходнія суседзі. І нават кароткія гістарычныя ўрыўкі ў прамове дудка беларуская Францішка Богушевіча — гэта быў ужо першы крок ці першыя крокі да папулярызацыі беларускай гісторыі
з беларускага пункту гледжання, а не замежнага. Але яшчэ існавала адна вялікая праблема. Не было яшчэ такой агульнай кнігі па гісторыі Беларусі. Каб вось так узяць у одну руку кнігу, разгарнуць яе і мець магчымасць прачытаць у папулярнай форме сваю ж уласную нацыянальную гісторыю ад старажытнасці да цяперашнасці і з пункту гледжання нашай нацыянальнай рэфлексіі на нашы ж уласныя падзеі. Гэту праблему вырашыў Вацлаў Ластовскі, выдаўшы ў 1910 годзе сваю знакамітую кнігу «Кароткая гісторыя Беларусі». І гэтая кніга сталася сапраўдным прарывам. Так, у мяне ёсць адзін файны экземпляр 90-х гадоў. Але вернемся да таго часу. Нарэшце з'явілася першая кніга па нашай гісторыі, напісаная досыць папулярна, з беларускага пункту гледжання і зробленая першасна для беларусаў. А так як у 18 годзе ў Беларускай Народнай Рэспублікі яшчэ і актыўна адкрываліся школы, то беларускія дзеці маглі вучыць гісторыю Беларусі па гэтай кнізе. На жаль, такое шчасце цягнулася нядоўга, бо Раду БНР замяняе чужынская савецкая ўлада, і якая з панскага плеча дорыць нам палітыку беларусізацыі. На маю думку, палітыка беларусізацыі гэта была такая бутафорыя, бо, напрыклад, Радзе БНР не патрэбна было аб'яўляць пра палітыку беларусізацыі сваёй жа краіны, бо іх палітыка натуральна была прабеларускай. Але ж гэтая тэма для іншага выпуску. Тож, калі вы жадаеце пабачыць ад мяне выпуск пра тое, як паўстала першая уласна беларуская дзяржаўнасць, то ж вы ведаеце, што рабіць. Напишите в комментариях. Пакуль мне моцна сонца свеціць у вочы, я нічога не бачу. Я хочу просто нагадаць, што калі вы жадаеце падтрымаць выхад новых выпускаў, то далучайцеся да майго патрыёну альбо спонсарскай падпіскі. Бо працягваць ствараць контент я маю магчымасць толькі дзякуючы гэтаму. Загадзя шчыра дзякую. Вернемся да савецкай палітыкі беларусізацыі. Гэта час, калі савецкая ўлада дазволіла беларускім дзеячам у межах савецкай Беларусі развіваць беларускую культуру, мову і гістаграфію. І як ні круці, гэта ўсё адно было акенцам магчымасці для папулярызацыі нацыянальнай гісторыі. У 19-м ёй скарыстаўся Усевалад Ігнатоўскі, выдаўшы кнігу «Кароткі нарыс гісторыі Беларусі», а ў 26-м Мітрафан Доўнар-Запольскі завяршыў працу «Гісторыя Беларусі», але толькі завяршыў, бо яе апублікаваць атрымалася ажно ў 94-м. І як бы ўсё. Толькі дзве кнігі такога фармату, то бок поп гісторыі Беларусі. Бо далей надыходзяць сталінскія рэпрэсіі 30-х. Усевалад Ігнатоўскі, па адной версіі, учыняе самагубства. Па іншай версіі, яго забіваюць ГПУшнікі, а Мітрафан Доўнар-Запольскі раптоўна памірае ад стэнакардыі. Іх абодвух савецкая ўлада аб'яўляе здраднікамі, ды забараняе іх кнігі. Тым больш, што ў 37-м паводле загаду нумар 33 галаўліты БСР кнігі не проста канфісковалі, а спальвалі. Пры гэтым 30-е гады былі тым часам, калі савецкая ўлада была занятая фізычнымі чысткамі. А ўжо савецка-расійская прапаганда пра трыадзінны рускі народ, пра тое, што нас захапілі беларусаў літоўцы, а потым палякі, і тое, што ў нас не было сваёй дзяржаўнасці і не было элітаў, і падобныя бздуры, дакладней падобнымі бздурамі, бальшавікі пачалі пэцкаць галову беларусаў пазней. Гэта здарылася па сканчэнні Другой сусветнай вайны. Сталін на адным з прыёмаў, прымеркаваных да сканчэння гэтай самай вайны, назваў расійскі народ найбольш выдатнай нацыяй з усіх нацыяў, што ўваходзіць у склад Савецкага Саюзу. Менавіта ён і менавіта тады паставіў на рэйкі савецкую ідэалогію ў бок расійскага шавіністычнага патрыятызму. І пачаліся чысткі гістаграфіі. Больш не можна было ўзгадваць пра супярэчнасці паміж полацкім княствам і кіеўскай Руссю. Ды і сам панятак кіеўская дзяржава замяняецца на старажытна-рускую. Быў заменены тэзіс пра мірнае ўваходжанне беларускіх і ўкраінскіх княстваў у склад Вялікага княства Літоўскага на тэзіс пра заваёву літоўцамі. Прыбіраюцца ўзгадкі пра тое, як Вялікае княства культурна ўплывала на маскоўскую дзяржаву. І замацоўваецца тэзіс пра трыадзінны рускі народ. І вось гэта поўны гамон, панове. Бо калі ўсё ж такі раней былі кнігі па гісторыі Беларусі напісаныя з беларускага пункту гледжання, то цяперака савецкая ўлада паўнавартасна ўзялася за знішчэнне гістарычнай памяці беларусаў. Толькі што бальшавікі не ўлічылі аднаго. Гэта інерцыю уплыву палітыкі беларусізацыі. Сама палітыка была згорнутая, а яе вынікі актыўна знішчаліся. Тым не менш, яна паспела паўплываць на новае пакаленне. І вось так яна паўплывала на Міколу Ермаловіча. Той яшчэ ў школе заспеў чытанку Некрашевіча,
граматыку Лёсіка і іншыя кнігі беларускіх дзеячаў. І гэтага хапіла, каб Ярмаловіч здзейсніў сапраўдны подзвіг для нашай будучыні, бо менавіта Ярмаловіч павярне нам нашу сапраўдную гісторыю, якую так савецкая ўлада ў нас намагалася забраць. Вы толькі ўявіце, у Міколы Ярмаловіча быў настолькі кепскі зрок, што яму прыходзілася насіць такі таўшчэзныя акуляры. Далей, каб прачытаць хоць якую інфармацыю, яму прыходзілася, пры умове, што ў яго былі такія таўшчэзныя акуляры, браць яшчэ і лупу, глядзець тэкст на адлегласці адным вокам 3-5 сантиметраў, і вось толькі так ён мог нешта разглядзець. І пры гэтым сваіх знаёмых ён пазнаваў толькі па сілуэце і голасе. І пры такіх акалічнасцях ён штодня ездзіў з Маладзечна ў Менск. Шлях у адзін бок займаў 2 гадзіны. У Менску ён ішоў да дзяржаўнай бібліятэкі. І з 10 до 18 вычытываў кнігі і архівы ды рабіў нататкі. І зноў 2 гадзіны ехаў назад дамоў. І гэта не ўсё. Пасля вось такой цяжкай 8-гадзіннай працы спіна, як бы скажа, да бабачэння. І адзінае, што можа ёй дапамагчы, это дома проста паляжаць на ложку. Згодныя? Ярмаловіч і такой раскошы не меў, бо ў яго было 2 малых, якія таксама мелі інваліднасць. І на іх дагляд яго ўласнай пенсіі па інваліднасці проста не хапала. Таму па вяртанні дамоў ён яшчэ 5 гадзін сядзеў над склейваннем бібліятэчных кардонных скрыначак, каб зарабіць дадатковыя грошы. Цікава, ці змаглі б вы ў такім тэмпе пражыць хаця бы дзень? Уласна, я не. А рабіў ён гэта ўсё толькі таму, што вельмі прагнуў развінчаць савецка-расійскі каланіяльны міф пра свой народ, а яшчэ дзякуючы вялікаму каханню. Бо менавіта на даследніцкую дзейнасць яго падбухторыла яго жонка Лідія, якая таксама цікавілася гісторыяй Беларусі. І вось у такім шалёным тэмпе ён прапрацаваў цэлых 10 гадоў свайго жыцця. Як вынік, у 58-м ён пачаў пісаць, і ў 68-м нарэшце завяршыў прарыўную кнігу па слядах аднаго міфа. Гэтая праца ушчэнт разбівала афіцыйную савецкую гістаграфію Беларусі. Галоўным тэзісам кнігі было тое, што летапісная Літва не тоесная сучасная Літве, а гісторыя Вялікага княства Літоўскага – гэта і наша гісторыя, ды заваёва беларусаў літоўцамі не адпавядае гістарычным фактам. Такім чынам, дзякуючы менавіта высілкам, вялікім высілкам Ярмаловіча, гісторыя старажытнай Літвы была нацыяналізаваная, і поўнасцю сваю кнігу Ярмаловіч выдасць не адразу, а толькі праз 30 год, бліжэй да незалежнасці Беларусі. З той прычыны, што яна акурат і ішла на канфрантацыю супраць афіцыйнай савецкай гістаграфіі Беларусі. Вось таму Ярмаловіч публікаваў сваю працу часткамі, сам выдатам, у якасці лістовак пад назваю «Гутаркі». Прычым, акром урыўкаў з кнігі, у лістоўках ён яшчэ і друкаваў свае разважанні пра набалеўшыя палітычныя праблемы, пра культуру і нават друкаваў свае вершы. Толькі зацаніце вось гэты. Ты хочаш жыць для Беларусі, служыць за праўду барацьбе? Тады, мой сябра, я звярнуся з наступным словам да цябе. Прымай жа праўду ты без страху, як некалі прыняў Кастусь. Няма цяжэйшага больш шляху, чым у змагара за Беларусь. А? Не кепска? Так, адсылка да Каліноўскага не выпадковая, бо акурат яго мужыцкая праўда і стала прататыпам для гутарак Ярмаловіча. Такім чынам, толькі за 76 год Ярмаловіч выдаў 50 выпускаў такіх лістовак. І гэтыя лістоўкі разыходзіліся як гарачыя піражкі, дуплывалі на моладзевую інтэлігенцыю 70-х-80-х, натхняўшы яе цікавіцца сваёй гісторыяй, і якая пасля спрычыніцца да адраджэнскага руху, і затым да здабыцця незалежнасці Беларусі. І тут жа у вас мусіць узнікнуць пытанне: а як жа так Ярмаловіч свабодна друкаваўся пры савецкай сістэме? Адказ: асцярожна. Вельмі асцярожна. Ярмаловіч быў перакананы: нам, беларусам, не трэба нарывацца на ражон і трапляць у турмы. Нас няшмат. Нам трэба шырыць кола сяброў і аднадумцаў. Працаваць хай сабе павольна, але няўхільна. І ў запраўды, з аднаго боку Ярмаловіч прымаў правілы гульні, а з іншага метадычна абуджаў нацыянальную самасвядомасць у беларусаў. А так, як усе ручныя друкаркі з узорамі шрыфтоў ставіліся на ўлік у КДБ, Ярмаловіч з дапамогаю сваіх прыяцеляў прыдбаў друкарку «Масква», купленую ў Смаленску. А пасля на замову быў перароблены шрыфт, так як у гэтых друкарак ён быў крывы, ды дададзеныя беларускія літары. Лагічна, што кдэбісты
нешта падазравалі, што штосьці дзівоснае адбываецца пад іх носам. Дарэчы, к слову, толькі за захоўванне тэкстаў, якія маглі, нібыта падрываць дзяржаўны лад у Савецкім Саюзе, па законе маглі пакараць да 6 гадоў турмы. Ярмаловіч, пэўна, хадзіў па вельмі востраму лязу. Савецкія акадэмікі за яго упартасць увесь час з яго кпілі, а шэф маладзечынскага КГБ назваў яго іскапаемым жывотным. А ў 84-м Ярмаловіча ўсё ж такі выклікалі ў КГБ на разборкі. Яго ў лоб запыталі: «Да нас дайшлі звесткі, што вы пішаце гісторыю, у якой хочаце давесці спрадвижную самастойнасць Беларусі». Ярмаловіч адказаў, што так, пішу, але ўсё ёсць у вольным доступе, тож можаце самі пачытаць. КГБісты жадалі выцягнуць з Ярмаловіча інфармацыю пра яго поўны рукапіс, а не ўрыўкі, якія і так апублікаваныя. Але ж яны нічога не дамагліся і яго адпусцілі. Ярмаловіч лічыў, што гэты данос у КГБ мог зрабіць супрацоўнік з інстытуту гісторыі Залман Капыскі, бо той у 82-м годзе ўжо звяртаўся ў цэнтральны камітэт з просьбаю забараніць Ярмаловічу друкавацца. І ў сапраўды такая забарона некалькі гадоў дзейнічала. Прычым, што не меней цікава, у 90-х, калі ўжо блізіўся распад СССР і на гістваку БДУ была ўтвораная незалежная асацыя гісторыкаў, тож Ярмаловіча туды не прынялі. А гэта пры тым, што ў тым жа годзе ён выдаў першую частку старажытнай Беларусі, адзіную на той час кнігу, у якой была выкладзеная цэльная канцэпцыя гісторыі краіны, напісаная з беларускіх пазіцый. І толькі ўжо ў незалежнай Беларусі праца Ярмаловіча была належна ацэненая. А то і не дзіўна, бо ў 91-м па здабыцці незалежнасці аказалася, што няма аніводнай цэльнай канцэпцыі гісторыі Беларусі, акрамя Ярмаловічскай. Сам Ярмаловіч пераязджае ў Менск. У 94-м выдае другую частку старажытнай Беларусі, ды актыўна піша наступную кнігу «Беларуская дзяржава, Вялікае княства Літоўскае». На жаль, гэта кніга станецца апошняй у яго жыцці, бо ў 2000-м ён праз сваю сляпату трапіць пад машыну. І кніга будзе надрукаваная праз 3 гады пасля гэтай трагедыі. Вядома, працы Міколы Ярмаловіча не былі ідэальнымі, і не ўсе яго канцэпцыі вытрымалі праверку часам. І гэта лагічна, бо ён не меў магчымасці выехаць за мяжу ды папрацаваць з польскімі, нямецкімі ды іншымі архівамі. Але тым не менш, галоўны канцэпт Ярмаловіча пра тое, што Вялікае княства Літоўскае і Рэч Паспалітая абодвух народаў гэтаксама з'яўляюцца гістарычнай беларускай спадчыны, сёння ўжо неспрэчны факт, база, грунт. Ён павярнуў з небыцця працы дасавецкіх і рэпрэсаваных беларускіх гісторыкаў, ды лагічна іх завяршыў. Як пісаў Юрась Пацюпа, значэнне Ярмаловіча ў тым, што ён злячыў беларусаў ад комплексу непаўнавартасці, ад комплексу недзяржаўнай нацыі. Ну і дасылайце гэтае відэа сваім сябрам і сяброўкам. Яшчэ пачуемся. Шчыра дзякуй за прагляд. Калі вы жадаеце падтрымаць выхад новых выпускаў, то далучайцеся альбо да спонсарскай падпіскі на Ютубе, альбо да майго патрыёну. І асаблівая падзяка маім патронам.